Эпизод 4. Залатая зязюля. Псіхалагічны барометр дзядзькі Жардоня паказваў пераважна добры настрой. Шапка была ссунутая назад. Нічога, што працы было па самае горла, але затое справы ішлі аж міла. Ясеў родзіч знайшоў нарэшце сабе адпаведны занятак. Рэстаран месціўся на конскім рынку. Над уваходам вісела вялікая яркая шыльда з надпісам «Залатая зязюля». На шыльдзе была намаляваная нейкая птушка, такая пярыстая і неймаверная, што арнітолаг плюнуў бы ад абурэння. Але Жардонь быў у захапленні і ніяк не мог налюбавацца ёю. Жардоня, як і раней, празывалі капыльскім буслом. І трапна, калі ён, стоячы за прылаўкам, важна наліваў з зялёнага тоўстага графіна гарэлку ў кілішкі або раскладаў па талерках закускі для гасцей, то вельмі нагадваў бусла, які высочвае таўстасамую жабу на лузе. Капыльскі бузел давёў, што можа быць добрым арганізатарам. Ён мог бы адкрыць першакласны рэстаран, але яму больш падабаўся ўласны гармідар. Не трэба было купляць сурвэткі, дбаць пра належны выгляд афіцыянтак, клапаціцца пра якасць ежы, а грошы плылі ракою. Ясь, выйшаўшы з турмы, ледзь сточваў канцы з канцамі. Зарабіць адразу было цяжкавата, а неўпарадкаванае кавалерскае жыццё цягнула за сабой шмат выдаткаў. Праз пару дзён пасля вызвалення ён пайшоў да дзядзькі. Жардонь з насунутай на лоб шапкай лаяў афіцыянтку, маладую дзябёлую дзяўчыну. Адзін з гасцей гэтак балюча ўшчыпнуў яе за цыцку, што яна не вытрымала і заехала яму далонню па мордзе. З левай рукі пры гэтым у яе вылецелі 2 талеркі. Кліент пачаў скандаліць, пагражаць міліцыяй, адмаўляўся плаціць. Жардонь спрытна і дасціпна яго супакоіў. Спачатку выпіў з кліентам нібыта за кошт установы, а потым, калі госць улагодзіўся, выставіў яму гэткі рахунак за ежу і пітво, што вярнуў сабе грошы яшчэ і за пабітыя талеркі. Затым выправадзіў залётнага госця. Адвёў яго пад руку да дзвярэй і сказаў: «Маё шанаванне, буду рады зноў вас бачыць. Не пагрэбуйце, міласцівы пане, заходзьце яшчэ. Прыемна мець справу з такімі культурнымі людзьмі». Потым Жардон паклікаў дзяўчыну. «Настка!» – крыкнуў ён на поўныя грудзі. «Ну чаго?» «Не ну чаго, а слухаю вас уважліва. Учу цябе, учу, а ты як добня нейкая. Чаму ты гэтага ягамосця стукнула, га?» «Дык калі забалела, не магла стрываць». «Мусіш цярпець, хочаш жэрці, то цярпі. Я праз цябе кліентаў губляць не збіраюся. Каб гэта мне апошні раз было. Зарубі сябе на носе, вялікая пані знайшлася. Падумаеш, ушчыкнуў яе. Так, палову заробку я адлічу. Будзе табе кара. За пабітыя талеркі і хамства, а наступным разам дык сам выб'ю з цябе дурноту і выкіну вон, як рапуху». У Жардоня працавалі 2 афіцыянткі. Са шматлікіх кандыдатак ён выбраў такіх, за якіх не было каму заступіцца і якія цяпер цалкам залежалі ад ягонай ласкі. І ён так удала манеўраваў, што яшчэ ні разу ніводнай з іх не выплаціў заробку. Усё сыходзіла на адмысловыя штрафы, якія ён сам прызначаў. Выбіраючы працаўніц, дзядзька браў пад увагу не толькі іх жыццёвую бездапаможнасць, але і знешні выгляд. Ладны тварык не быў для няго найважнейшым. Вокам знацы ён перадусім ацэньваў формы, схаваныя пад сукенкай. Замкнуўшы вечарам рэстаран, Жардонь часцяком загадваў адной з афіцыянтак застацца, нібы дзеля прыборкі. А калі дзяўчына, закончыўшы работу, збіралася дадому, дзядзька затрымліваў яе і строга казаў: «Пачакай. А ці ты раптам нічога не выносіш цішком з рэстарана? Я ўжо вас знаю». І пачынаў абшукваць дзяўчыну. Гэтыя праверкі выглядалі досыць дзіўна. Дзядзька шукаў доўга, усё дакладна абмацваючы і слізгаючы потнымі далонямі па дзявочым целе.
Афіцыянтка мусіла ўсё гэта цярпліва зносіць, інакш згубіла б працу. Дзядзька не выкарыстоўваў сваіх рабынь як жанчын, але толькі таму, што ўжо не мог. У маладосці ён некалькі разоў перахварэў на венерычныя хваробы. Да таго ж яго інтымнае жыццё было тады настолькі інтэнсіўным, што ён зрабіўся імпатэнтам. Магчыма, адсюль вынікаў ягоны цынізм, які здзіўляў і бянтэжыў Яся. Тут хавалася разгадка, чаму ён ніколі ні на йоту не было павагі да жанчын. Ён не бачыў у іх ні душы, ні гонару, а толькі цела, якое можа даць задавальненне. Але не яму. Ясь пра свой малады век і небагаты досвед не ўмеў распазнаваць сапраўдныя прычыны людскіх паводзін і слоў, таму не разумеў гэтага і лічыў дзядзьку дзіваком. Дзядзька Жардонь некалі дапамагаў Нацэвічам. Дапамога тая была мінімальная адносна ягоных магчымасцяў, і аказваў ён яе толькі дзеля таго, каб потым хваліцца. Акрамя іх у яго не было іншых родзічаў, а яму прыемна было адчуваць сябе дабрадзеем. Яся ён нават любіў, бо мог у волю трубіць яму ў вушы пра свае любоўныя пахаджэнні і плесці розныя іншыя глупствы. Але калі пазней хлопец супрацьпаставіўся дзядзьку, той пачаў асцярожнічаць з ім. Быў лагодны, ветлівы, але гаварыў адно, думаў другое, а рабіў трэцяе. Калі Ясь сядзеў у турме, Маруся Лобава некалькі разоў прыходзіла да дзядзькі Жардоня. Яна ведала, што рэстаран насамрэч належыць Ясю, а Жардонь тут толькі кіруе. Маруся прасіла грошай на перадачы для хлопца. Жардонь божкаў, вохкаў, бядуючы над лёсам хлопца, а таксама наракаў на слабы прыбытак, урэшце даставаў нейкую малую суму і ўручаў яе Лобавай для пляменніка. Перад сваім ад'ездам Лобава наведала яго яшчэ раз. Папрасіла паклапаціцца пра хлопца. Дзядзька ўрачыста паабяцаў. Ён нават сам верыў у тое, што казаў, але пазней дадзенае абяцанне сцёрлася з ягонай памяці, і Ясь пасля ад'езду Лобавай не атрымаў аніводнай перадачы з волі. Дзядзька Жардонь збіраўся заканчваць працу і замыкаць рэстаран, калі ў сярэдзіну зашоў Ясь. «Добры вечар, дзядзька!» «А, гэта ты? Жывы?» «Што я жывы, малое дзіва, але што дзядзьку чэрці касматыя яшчэ не забралі, дык вось дзе цуд». «Добра, добра, сядай, зараз вып'ем». «Я да дзядзькі па справе». «Вось гэтую справу і абмыем. Мікалаеўскай табе пастаўлю. Настка, нясі 2 чаркі. Замыкай ужо будку». Афіцыянтка пачала зачаняць аканіцы знутры. Жардонь штурхануў Яся локцем у бок і паказаў на дзяўчыну. «Паглядзі, якія ў яе лыткі. Босая па снезе ходзіць. А пад спадніцаю такой мусіць цэлы вулкан». «А ты, дзядзька, хоць калі-небудзь пра нешта іншае гаворыш?» «Бачу, што ты ў манахі, мусіць, пастрыгся». «Гэта ўжо мая справа», — адказаў Ясь. «Я маю сур'ёзны інтарэс, а ты мне тут бабскімі лыткамі галаву чмурыш. Як мне трэба будуць лыткі, то я ведаю, дзе іх шукаць». «Але з цябе і воўк зрабіўся». «А з цябе блазан». Настка прынесла чаркі і прыпраўленыя селядцы. Дзядзька меў на языку некалькі непрыстойных анекдотаў, але паўстрымаўся. Падышоў да буфета і выцягнуў адтуль паўлітроўку царскай гарэлкі. Прынёс яе да стала, зняў з рыльца сургучную пячатку і, ударыўшы рукою дно, выбіў корак, умела напоўніў чаркі. «За нашае халасцяцкае жыццё». «За тваё абы-якое», — паправіў Ясь. Выпілі. Хлопец звярнуўся да дзядзькі. «Усё ад цацы, але мяне цікавіць, колькі мы зарабілі». Дзядзька неяк няўцямна глянуў на пляменніка, нават перастаў жаваць. «Колькі мы зарабілі? Ты дулю з макам». Ясь не паверыў сваім ушам. «Як гэта дулю? Я не разумею». «Проста, ты тут нічога не зарабіў». Хлопца пачало браць раздражненне, але ён стараўся гаварыць спакойна.
Добра, а колькі дзядзька зарабіў? Усё, што я зарабіў, я ўклаў у справу. Мне належыць палова рэстарана. А мне? А табе другая палова. Дзядзька неяк дзіўна лічыць, але няхай. Дык колькі я зарабіў з маёй паловы рэстарана? Ні капейкі. Дзядзька мусіць з мяне кепікі строіць? Не, я без жартаў гавару. Дык дзядзька зарабіў палову рэстарана. А я з тых грошай, што табе даў, нічога не маю? Як нічога? Палову рэстарана маеш. Але ўвесь рэстаран быў мой. Які рэстаран? Будку ты меў, а не рэстаран. Я ўсё зрабіў, усё купіў ды абсталяваў. А з чыіх грошай? З тых, што гандляваў. Добра, цяпер я нічога не маю. А што буду мець заўтра з маёй паловы? Цяжка сказаць. Чаму? Дзядзька напоўніў чаркі і паставіў бутэльку на стол. Потым прыжмурыў вочы і уважліва, нібы нават азадачана пазіраў на племянніка. Ты мяне ўжо занадта пілуеш. Чаго ты прыліп, як бярозавы ліст у лазні? Слухай сюды, я даў табе шалёныя грошы. Ты купіў за іх рэстаран для мяне. Ты павінен быў з яго жыць і зарабляць, а прыбытак аддаваць мне і маці. Цяпер раптам аказалася, што ты валодаеш паловай рэстарана. А я нават дзіравага шэлега не магу мець са сваёй паловы. Ці разумееш, ёлуб ты набіты? Дзядзька прыкінуўся раззлаваным. Ніякіх прыбыткаў тут няма, бо ўсё ідзе на памяшканне, абслугу, на падаткі, на тавар. Дык навошта трымаць такі рэстаран? Ты ж сам хацеў. Ці ты забыўся, ці дурня строіш? Хто з нас дурань, дык можна паспрачацца. Але не, ты, дзядзька, не дурань, ты хітры прахвост. То ты гэтак мне дзякуеш, што я тут загінаюся, света белага не бачу. Вось як за маю ласку. А ці ты ведаеш, што я магу цябе адсюль выкінуць і капец? Рэстаран мой. Я маю дакументы, а ты што маеш? Можаш падаваць на мяне ў суд. Я зглядзеў на дзядзьку і дзіву даваўся, а той усё больш разыходзіўся. А калі падасі ў суд, то нічога і не дакажаш. І хто табе паверыць, боўдзілу, што ты столькі грошаў меў, каб рэстаран купіць? Ніхто, разумееш? Ні адна душа. Падавай у суд народнага дзядзьку. І не сорамна табе, я, стары чалавек, гарую, цягну лямку, а тут прыйдзе такі смаркач і пілуе, дзірку ў чэраве круціць. Падавай у суд, падавай. І раптам дзядзька заплакаў. Плакаў ён па-сапраўднаму, шчыра. Слёзы цяклі па ягоных шчоках і падалі на стол. Я сплюнуў і устаў з месца. Скіраваўся да выйсця, але было замкнёна. Настка выйшла з-за перагародкі, пачала адмыкаць замок, завешаны на штабе. Я, не аглядваючись, чакаў збоку. Знянацку за ягонай спіной пачуліся энергічныя крокі. Падляцеўшы як куля, Жардонь схапіў схіленую дзяўчыну за блузку і што сілы рвануў да сябе. Блузка і сподняя кашуля затрашчалі па швах, парваўшы на служцы аж да пояса. Перапужаная дзяўчына адвярнулася, а Жардонь з размаху жарнуў ёй далонню ў твар. Хацеў яшчэ раз, але не паспеў. Ясь учапіўся за ягонае запясце, выкруціў руку назад і паваліў дзядзьку на падлогу. Ясь аж клацнуў зубамі. Але ж ты кат, ды сволач! Дзядзька ўскочыў на ногі. Заб'ю аферынду, нельга ўночы адчыняць парадныя дзверы, ёсць чорны выхад. Трэба было ёй сказаць, а не біць. Ты звер ці чалавек. Я парадак люблю, ясна цябе? Усё зразумела. Ясь пайшоў на кухню. Па дарозе яго мінула Настка, спешна адамкнула дзверы і выбегла на вуліцу. За ёй гнаўся Жардонь. Заб'ю халеру, стой! Ясь адпіхнуў Жардоня каля дзвярэй і таксама выйшаў вонкі. Было цёмна. Ён прыпыніўся. Дзядзькава нахабства яго проста агаломшыла. Раней ён і дапусціць не мог, каб сквапнасць магла да такой ступені знішчыць чалавечую душу і авалодаць розумам.
Ён не ведаў нават, як рэагаваць на такое. Занадта агідным гэта было ў яго ўспрыманні. Аднак ён быў упэўнены, што не даруе дзядзьку. Сцяўшы зубы і кулакі, ён думаў, прымяніць фізічную сілу, на яго думку, было б нізка і гнюсна, і, магчыма, Жардонь толькі б выкарыстаў гэта для свайго апраўдання. Ясь паволі ў поўным змроку крочыў па двары. У галаве мільгацела ад розных думак. Грошай амаль не было. Ён ведаў, што ў маці вош у кішэні павесілася. Было відавочна, што дзядзька насамрэч зарабляе шмат, і лёгка мог бы ім дапамагчы і падтрымаць у ліхую гадзіну. Але Ясь мусіў шукаць цяпер іншага выйсця. Калі хлопец ішоў гэтак, асцярожна, без шораху ступаючы па зямлі, аднекуль збоку да яго даляцелі дзіўныя гукі. Прыслухаўся, недалёка нехта галасіў. Ясь прыгадаў Настку. Нічога не кажучы, ён пайшоў у кірунку плачу. Праз момант ён распазнаў у цемры дзяўчыну, якая на нечым сядзела і душылася слязамі. Ён паклаў ёй руку на плячо. «Настка, ты чаго?» Тая хвіліну ніяк не рэагавала, а потым адказала. «І што мне цяпер рабіць? Ён мяне прыб'е, без нажа зарэжа. Працую 4 месяцы, а яшчэ нічога не зарабіла, толькі адзежу падрала. Усё спісаў на штрафы. Жытла ўжо не маю, бо чым плаціць? І як цяпер жыць? Каб атрута якая была, то я б ні хвіліны не думала, а адразу б усё гэта скончыла». Сапраўдны мужчына не той, хто ўмее задаволіць у ложку мілую кабету, і не той, хто ваюе ды змагаецца з усімі і за ўсё, а той, хто носіць у сэрцы вялікую патрэбу абараніць жанчыну, дзіця, слабага ці нямоглага. У Яся гэта было. Калі Маруся Лобава хацела весці рэй у іх адносінах, хлопец ставіўся да яе абыякава, у нечым нават варожа. Калі ж яна саступіла, паказаўшы, што псіхічна і фізічна слабейшая за яго, хлопец зрабіўся ейным сябрам. Цяпер жа, калі яму самому хацелася быць ваўком, ён ні хвіліны не раздумваў, каб дапамагчы няшчаснай дзяўчыне. «Лухта гэта ўсё, Настка, ты якраз мне і патрэбная. У мяне ёсць кватэра, але няма каму за ёй прыглядзець. Хадзем са мной, усё будзе добра. Якая ты вар'ятка, навошта табе атрута? Калі недзе блага, то трэба шукаць дзе лепей. Хадзем». Настка паслухмяна пайшла за ім, нібы бадзяжны сабака, які знайшоў гаспадара. Ясь не ўяўляў, як ёй дапамагчы. Ён ведаў толькі, што мае для яе дах над галавой. Гэтая людская патрэба чамусьці не згадвалася нават у самай прыгожай хрысціянскай малітве. Яны зніклі ў цемры. А дзядзька Жардонь яшчэ доўга мітусіўся туды-сюды па рэстаране, праклінаючы, на чым свет стаіць, і лаючы то Настку, то Яся. Ён ніяк не знаходзіў спакою, бо нехта асмеліўся паквапіцца на самае дарагое для яго – грошы. Эпізод 4. Самае саліднае таварыства – гэта зладзейская хеўра. Тут ёсць усё – блат, штама і сітва. У нешчаслівых і сумленных людзей прынята казаць на гэта салідарнасць. Але ў іх убогай мове гэта слова згубіла сваё сапраўднае значэнне. Законапаслухмяны чалавек пра гэта не кажа, але мае на ўвазе, што салідарнасць можа быць толькі з ім. Ясь не мог паскардзіцца на дзядзьку ў Дзінтойру зладзейскі суд, бо Жардонь быў фраерам. Не хацеў і фізічнай расправы. Але Ясь мог заўсёды звярнуцца са сваёй крыўдай да калег блатных. Я вельмі прашу не блытаць маіх блатных з расейскімі блатнымі. Пад блатнымі я разумею сапраўдных прафесіяналаў, дасведчаных злодзеяў, якія паважаюць сябе і традыцыі, а не салах, якія нават праз нейкія пусцяковіны адразу трапляюць у турму. Насамрэч гэта фраеры ў квадраце, дзейнасць якіх шкодзіць блатным і скажае ўяўленне пра іх. Цяпер імі поўніцца ўся Расія, але гэта звычайныя уркі, якімі пагарджаюць фірмовыя ліхадзеі. Ясь даверыў аднаўленне справядлівасці сваім хлопцам.
не скардзіўся. Ён расказаў толькі, як з ім абышоўся дзядзька Жардонь. І крыўда паніча сталася знявагай усяго падпольнага менскага свету. Калі б дзядзька Жардонь пра гэта ведаў, то, відаць, не рызыкаваў бы гэтак моцна. Дагэтуль у ягоным рэстаране ўсё ішло гладка. Цяпер жа нешта пачало псавацца. Аднойчы вечарам у гасподу завіталі 4 кліенты. Гэта быў Казік Марацкі са сваімі прыяцелямі. Яны замовілі гарэлку і закускі. Пілі і елі шмат, нібы наўзахапкі. Убіралі самыя дарагія стравы, прасілі толькі найлепшую фірмовую гарэлку. Жардонь паціраў рукі і лічыў у галаве, што някепска на іх заробіць. Раптам адзін з гасцей паклікаў афіцыянтку. Дзяўчына падышла да стала. «Гэта таксама ў меню?» Казік паказаў ёй тоўстага прусака, запэцканага соусам. «Кліч сюды гаспадара». Жардонь ужо сам спяшаўся да стала. З усіх бакоў агледзеў насякома і, кланяючыся, пачаў прасіць у кліентаў прабачэння, а потым дадаў: «Дзівіць мяне гэты прусак, бо ў цэлым доме няма ніводнага, але калі вы кажаце, што быў у катлеце, то мушу паверыць, але вельмі сумняюся». «Ну, то зараз пераканаешся». Казік устаў, накалоў прусака на відэлец і працягнуў Жардоню. «Бяры, еш яго, пакаштуй, прусак гэта ці не». Жардонь уступаў. «Што ты хочаш, навошта яго есці?» «А чаму я меў яго з'есці ды яшчэ заплаціць за такі пачастунак?» І тут раптам Казік, не павёўшы вокам, запусціў талерку з дрэшткамі ежы ў твар Жардоню. У гэты час ягоныя таварышы ўсе як адзін падскочылі, нібы ўспрыняўшы гэта як сігнал, і пачалі ўсё навокал ламаць. Трушчылі посуд, крэсламі разбівалі буфет. Тым часам Казік паказаў Жардоню, дзе горкі перац расце. Некалькі позніх кліентаў уцяклі ад грэху падалей, адчуўшы, што пахне смаленым. Жардонь спрабаваў крычаць, але ўдар пад дых забраў у яго голас. Праз 5 хвілін рэстаран выглядаў як пасля землятрусу. Некалькі дзён запар пасля гэтага Жардонь не гандляваў. Залізваў раны, напраўляў мэблю, купляў посуд. Пасля зноў вярнуўся да ранейшых інтарэсаў. Цяпер, праўда, ён зачыняў рэстаран нашмат раней, чым папярэдне, адразу ж як толькі шарэла. Аж нарэшце ў ягонае аконца засвяціла сонца. Неяк у гасподу да яго завітаў незнаёмы вайсковец, які прапанаваў купіць 2 бутылькі каньяку. Кошт быў вельмі нізкі, і Жардонь згадзіўся. Алкаголь аказаўся вельмі высокай якасці. Назаўтра той самы жаўнер з'явіўся зноў і таксама прадаў 2 бутэлькі каньяку. Калі Жардонь адлічваў яму грошы, вайсковец запытаўся: «А можа, возьмеце большую партыю? Гэта нямецкі каньяк. Я маю 300 бутэлек, хачу прадаць, бо праз 2 дні мушу ехаць на поўдзень». «Возьму хоць і 1000», паабяцаў Жардонь. «Добра, тады рыхтуйце грошы. Сёння вечарам усё прывязу». І не зманіў, прывёз. Жардонь спешна заплаціў і ў добрым гуморы сам зносіў бутэлькі ў склеп. Але ягоная радасць трывала толькі некалькі дзён. Аднаго разу ў рэстаран прыдыбалі пад мухай 2 бальшавіцкія афіцэры. Замовілі вараную кілбасу і спыталі, што ёсць добрага з выпіўкі. «Ёсць каньяк. Трымаю яго толькі для найлепшых гасцей. Нясі сюды». Жардонь урачыста сам падаў каньяк і кілішкі. Адным махам адкаркаваў пляшку. «Частуйцеся, калі ласка, на здаровечка». Афіцыянтка падала цёплую кілбасу. Афіцэры дзынкнулі і выпілі. Эфект быў нечаканы, адзін нават сплюнуў. Другі пачаў мацюкацца і клікаць гаспадара. «Хадзі сюды, худазбэй!» «Што такое?» Афіцэр паказаў пальцам на бутэльку. «Ты смяешся з нас ці як? Што ты прынёс? Найлепшы каньяк!» «Гаўно, а не каньяк, сам яго выпі!» Жардонь лынькнуў з падсунутага яму кілішка і вырачыў вочы. Ад нечаканасці яму язык прыклеіўся да паднябення. Гэта была проста вада,
падфарбаваная ў каньячны колер звычайнай гарбатай. Гэтым разам Жардон не атрымаў косці, але панёс вялікія грашовыя страты і толькі сноўдаўся па змрочным горадзе. Псіхалагічны барометр увесь час паказваў благі настрой, шапка была насунута аж на бровы. Цяпер кожны кліент падаваўся дзядзьку рабаўніком або злодзеем. Залатая зязюля, справу якой дагэтуль квітнелі, пачала падводзіць. Жартонь, не гледзячы ні на што, звязваў гэта з падкопамі з боку Яся. Ён ведаў, што хлопец ходзіць крывымі сцежкамі і цяпер магчыма яму помсціць. Але ніякіх доказаў гэтаму не было. А Ясь у той час перабіваўся з граша на капейку. Настку ён пасяліў у сабе. Казалася, што яна не мае ніякіх дакументаў, таму мусіў зрабіць ёй фальшывы пашпарт на сапраўднае імя і прозвішча. Не сказаў ёй, што пашпарт ліпавы, бо яна была фраеркай. Прапісаў яе ў міліцыі, пачаў сталавацца ў дома. Гэтак можна было крыху заашчадзіць, а таксама даць занятак дзеўчыне, якая паслухмяна выконвала ўсё, што Ясь ёй казаў. Яна сумавала без працы, бо была прызвычайная з самай ранняй маладосці без продыху цягнуць лямку. Ясь ахвотна пузяў яе за сваю дзяўчыну. Гэта было б яму нават на руку, але яму перашкаджала поўная насчына залежнасць ад яго. Ён разумеў, што гэта было б выкарыстанне ейнай бездапаможнасці. А сама дзяўчына не праяўляла знакаў асаблівай сімпатыі да яго. Ясь лічыў яе нікемлівай, абмежаванай і зусім дарэмна. Настка была проста застрашаная, зацюканая. Дагэтуль яна была толькі рабочай сілай для іншых і з гэтым змірылася. Але аднойчы Настка неспадзявана давяла Ясю, што мае розум і спрыт. Трэба было купіць дроў, бо не было чым паліць у печы і ў пліце, а надышлі вялікія халады. Настка сказала Ясю, што дровы скончыліся. Зараз Ясь пашукаў па кішэнях, але пераканаўся, што мае толькі некалькі дробных манет. Халера, няма нават на дровы. Зноў трэба пазычаць. А можа, я б узяла ў таго, Жардоня, азвалася Настка. Мне належыць, 4 месяцы без адхлання на яго парабкавала. Ясь не зразумеў. Дык ён жа табе не дасць. А я і пытаць не буду. Як гэта? Ведаю, дзе ён хавае грошы, і вазьму тое, што маё. Настка распавяла Ясю, што разнюхала, дзе Жардонь захоўвае гатоўку. Трымае яе ў металічнай скрыначцы, якую хавае ў склепе ў левым куце ад парога. Там няма некалькіх цаглінаў. Жардонь ставіць скрынку ў невялікую нішу і закрывае яе цэглай. А як ты расшалопала? Бачыла, як гаспадар заўсёды вечарам лічыць грошы, а потым ішоў з вядром у склеп, вяртаўся часам з пустым, а калі некалі прыносіў бульбы. Мне ніколі не дазваляў туды хадзіць, але я пайшла, калі ён выйшаў у горад і пакінуў ключ, а там хутка апарола ягоны тайнік, але нічога не ўзяла. А цяперака пайду і забяру мой заробак за 4 месяцы. А як туды войдзеш? Праз акенца ў склеп я сама яго запхала ад падворка саломай, каб бульба не замёрзла. Чалавек пралезе праз яго? Пралезе лёгка. Добра, што ты мне пра гэта расказала. Я сам пайду. Мне больш належыць, чымся цябе. А твой заробак аддам. Мне не трэба, вазьмі, калі ласка, сабе. Вечарам Ясь адправіўся рабаваць роднага дзядзьку. Злодзеі звычайна не крадуць у сваіх і там, дзе жывуць. Гэтым яны перадусім адрозніваюцца ад законапаслухмяных людзей. Ясь наперад сам сабе адпусціў гэты грэх. У адносінах да дзядзькі ён не меў цяпер ніякіх дакораў сумлення. У рэстаране было мала кліентаў. Сёння дзядзька працаваў адзін, бо і другая служка сышла, а новай наняць ён яшчэ не паспеў. Ясь прабраўся на пусты цёмны падворак і адшукаў засыпанае снегам акенца ў склеп. Цяпер акурат таксама сняжыла, а завея замятала падворак. Цудоўна. Прыцярушыць сляды. Ранкам і знаку не будзе.
Я з цяжкасцю выцягнуў з акна вялікі куль саломы. Сапраўды, улезці было лёгка, і хлопец уміг апынуўся ў склепе. Адшукаў схованку і вынуў з яе скрыначку. Паставіў на зямлю і адчыніў. У святле ліхтарыка пабачыў ладную колькасць банкнотаў. Але наўскідку грошай было менш, чым ён спадзяваўся. І праўда, банкнотаў было больш тады, калі ў скрынку заглядывала Настка. Апошнім часам гандаль у дзядзькі не спорыўся. Шмат трэба было выдаткаваць на рамонт рэстарана пасля разгрому. А найбольш ён заінвеставаў у каньяк. Таму дзядзькавага капіталу значна ўбыло. Хлопец, як прафесійны злодзей, не даў дзёру адразу, а старанна абшворыў склеп. Больш тайнікоў не было, але знайшлося шмат кансерваў, некалькі бутэлек віна і бутля спірту. Ясь выкінуў сваю здабычу на падворак праз акно. Потым узяў мяшок ад бульбы, засцяліў ім падаконнік і вылез вонкі. Паскладаў усё старанна на мяшок, запхаў акно саломай, прысыпаў яе снегам і памчаў дадому. Ён быў вельмі задаволены. Здабыў крыху прысмакаў, спірт і грошы. Там было блізу 5 часткі таго, што ён даў дзядзьку на адкрыццё рэстарана. Добра і тое, думаў. Больш у гэтага жмінды я б і не выцягнуў. Ясь справіў абноўкі Настцы, якая не мела ні зімовага футра, ні прыстойных чаравікаў. Траціну ўсіх грошай хлопец аддаў матцы. Прывёў у парадак і сваю кватэру. Цяпер яны маглі жыць у выгодзе, але грошы разышліся амаль усе. Ясь заклаў бы душу, каб пабачыць бацькаў твар, калі той выявіць кражу гатоўкі. Але на наступны дзень Жардонь трапіў у дзіўныя перыпетыі. Пад вечар у ягоную забягалаўку прыйшлі 3 кліенты. Адзін быў цывільны элегант у акулярах і капелюшы. Яго суправаджалі 2 савецкія вайскоўцы – сяржант і шараговец. Госці занялі кабінет. Гэта быў невялічкі пакойчык направа ад увахода. Замовілі гарэлку, халодныя закускі і піва. Жардонь заўважыў, што кліенты гуляюць у карты. Паводзілі яны сабе вельмі спакойна. Гулялі ў рамс. Жардонь ведаў гэтую гульню і ахвотна б да іх далучыўся, але работы было нямерана, а ён усё мусіў рабіць сам, бо афіцыянткі так і не знайшоў. У гэты час над ім і над рэстаранам збіраліся хмары. Жардоня чакала вялікая неспадзяванка, якая прадвазначала ягоны лёс і далейшую будучыню залатой зязюлі. Элегант у капелюшы і акулярах быў вядомы ў зладзейскім свеце як Юлік Банкір. Ён быў родам з Лодзі. Гэта быў стырачнік, які абрабляў падпітых гасцей на сабачку. Калі я расказваў пра гэтую спецыяльнасць сярод злачынцаў, перадусім не верылі лекары. Яны сцвярджалі, што не існуе такіх сродкаў, якія можна падсыпаць чалавеку ў алкаголь або каву і якія б адразам выклікалі б у яго раптоўны сон. Але такая практыка была цалкам рэальнай. Праўда, займалася ёй невялікая колькасць злодзеяў-адмыслоўцаў. Яны звычайна насамперш вышуквалі ўладальнікаў вялікіх сумаў, а потым усыплялі іх ды чысцілі. Я спаткаў у турмаў некалькіх асуджаных, якія акурат сядзелі за работу на сабачку. 2 з іх мелі пажыццёвыя тэрміны. Некалькі атрымалі вялікія тэрміны. Я ведаў колькі злачынцаў з гэтай катэгорыі на свабодзе. Але я так і не дазнаўся, якія менавіта сродкі яны выкарыстоўваюць. Здаралася і так, што іхныя ахвяры паміралі. Затрыманне ў такім выпадку заканчвалася надзвычай строгім пакараннем, часта нават смяротным. Юлік Банкір прывёў сваіх ахвяр у залатую зязюлю менавіта дзеля таго, каб абрабіць іх на сабачку. Злодзей пазнаёміўся з імі на чыгуначным вакзале, дзе гуртаваліся вайскоўцы, каб пагуляць у карты. Было там і некалькі цывільных. Банкір належаў акурат да іх. Падчас гульні ён падглядзеў, што гэтыя 2 маюць пры сабе шмат грошай. Ім вельмі шэнсціла ў картах, так што сваё багацце яны толькі павялічвалі. Банкіру ўдалося завабіць іх у піўнуху. Там яны добра налізаліся. Потым Юлік павёў іх у залатую зязюлю. Вечарам яны меліся ісці да дзяўчат.
Банкір абяцаў ім бяскрылых анёлаў. Толькі не так рана. Таму цяпер збівалі час, граючы на невялікія стаўкі, і жлукцілі гарэлку. Банкір замовіў піва. Ад яго вайскоўцы акаселі яшчэ больш. Тады злодзей незаўважна з рукава дадаў у іхнія куфлі снатворнае. Доза, як звычайна, была конскай, і ягоныя ахвяры ўраз знепрытомнілі. Банкір умела і хутка іх абшукаў, забраў гатоўку і ўсе дарагія рэчы. Потым усунуў скручаны капелюш у бакавую кішэнь паліто і пакінуў рэстаран. Жардонь не здзівіўся ягонаму выйсцю. Мог пайсці сю-сю. Зрэшты, гаспадар быў так заняты, што не меў час гэтым пераймацца. Не ўсе ж выйшлі, думаў ён. Але банкір не вярнуўся. А калі Жардонь праз некаторы час зазірнуў у кабінет, то пабачыў, што адзін з жаўнер, расшкерыўшыся, вісеў на крэсле, а іншы ляжаў на падлозе. Жардонь не меў ніякіх сумненняў, што справа сур'ёзная. Калі б у рэстаране не было кліентаў, ён, можа, пастараўся б іх выцягнуць на вуліцу і кінуць недзе пад плотам, але цяпер гэта было немагчыма. Справу ўзялі ў свае рукі вайсковыя ўлады і міліцыя. Жаўнеры апрытомнілі, але яшчэ доўга былі недзеяздольныя. У сваю чаргу Жардоня пачалі падазрываць у змове са злодзеем. Жаўнеры пацвердзілі, што банкір ледзь не цягнуў іх сюды, прычым абавязкова хацеў ісці менавіта ў залатую зязюлю. Да таго ж сам Жардонь страшна блытаўся ў паказаннях. Напрыклад, ад страху ён зусім не ў стане быў апісаць, як выглядаў злачынец. Увесь час толькі паўтараў, што усыпляльны быў у капелюшы і акулярах. Ягоную памяць спрабавалі асвяжыць добрай порцыяй бізуноў. Але ўсё было дарэмна, бо ён сапраўды нічога не ведаў, ды пачаў вярсці такія неверагодныя глупствы, што следчыя палічылі за неабходнае яго ўрэшце выпусціць. За кратамі Жардонь адсядзеў 2 тыдні. Схуднелы дзядзька ў брудным пакамячаным адзенні, па якім гойсалі цэлыя караваны вошай, спяшаўся на конскі рынак. Ён дапускаў, што ад рэстарана мала што ацалела, але быў упэўнены, што грошы засталіся некранутыя. З імі ён меркаваў пачаць усё спачатку. Але гатоўкі ён не застаў, а рэстаран быў цалкам спляжаны. Што праўда, міліцыянты ў прысутнасці Жардоня апечаталі абодва ўваходы. Але, завёўшы яго ў пастарунак, вярнуліся, самі здзёрлі пячаткі, адамкнулі дзверы, ды забралі ўсю выпіўку і харчы. Адыходзячы, яны знарок пакінулі дзверы адчыненымі насцеж, каб іншыя дакончылі тое, што яны пачалі. Жардоня нават міліцыя не любіла, бо праз сваю скупасць ён нават пару кілішкаў гарэлкі шкадаваў, каб пачаставаць ахоўнікаў парадку, якія сюды бывала заходжвалі. Суседзі вельмі хутка прыкмецілі, што забягалаўка засталася без нагляду, і дружна, згодна і хутка разнеслі ўсё, што там было. Не засталося нічога. Нехта выламаў, скраў нават кухонную пліту. Са складзіка вынеслі дровы, што да паленца. Пачышчана ўсё было да рэшты. Жардонь не меў куды падзецца. Ён жыў пры рэстаране, у пакойчыку каля кухні. Там раней былі ўсе ягоныя рэчы, ад якіх застаўся толькі ўспамін. Па цёмным і пустым памяшканні некалькі паспяховай гасподы цяпер гуляў вецер. Жардонь сеў на падаконні і тросся ад холаду. Унутры ён сам сабе еў поедам, што скрыўдзіў Яся. Пазбыўся афіцыянтак, і рэстаран застаўся без догляду. Яму не было куды ісці, але голад і холад перамаглі ў старым цыніку рэшту гонару, і ён пачлапаў у бок Ясевага жытла. Хлопца не было ўдома, адчыніла Настка. Жардонь хацеў прайсці ўнутр, але дзяўчына перагарадзіла яму дарогу. «Паніча няма, а без яго я нікога не ўпушчу, не дазваляе мне». «Ты што, жартуеш? Няўжо ты мяне не пазнала?» Спрабаваў абурыцца Жардонь, не гледзячы на забарону шчыміцца праз прыадчыненыя дзверы ў жытло. Настка лёгка адштурхнула яго і бразнула дзвярыма ў яго перад носам. Жардонь вылаяўся. «А калі Ясь вернецца?» — гукаў праз дзверы.
Не ведаю, нічога мне не казаў. Жардонь застаўся ў сенцах, сеў на куфры, у якія складалі разны хлам, і чакаў. Раздумваў пра тое, што яго напаткала, і гэтак сам над сабою расчуліўся, што заплакаў. Я свярнуўся досыць позна, пасвяціў ліхтарыкам у сенцах і пабачыў дзядзьку, які сядзеў на куфры. Хлопец быў пад чаркай. Ён глузду не мог прадставіць, што здарылася з Жардонем, але нечаканае спатканне яго пацешыла. «Ку-ку!» – крыкнуў я, пэўна, маючы на думцы шыльду над рэстаранам «Залатая зязюля». «Кпіш з мяне!» – з дакорам прамовіў Жардонь. «Я не ўмею, дзядзечка. Ты хіба мяне навучыць прыйшоў? Чаго хочаш?» «Ясю, даражэнькі!» – выціснуў сабе Жардонь і зноў пачаў плакаць. «Я сёння з турмы выйшаў. 2 тыдні трымалі. Пайшоў дадому, а там пуста. Усё пакралі, толькі павесіцца засталося. Што цяпер рабіць мне, беднаму? Ні капейкі за душой». «Так», – сказаў крыху здзіўлены і крыху нават раздражнёны хлопец. А Жардонь плакаў, нават галасіў. Я прыпомніў, што дзядзька румзаў тады, калі ён прыйшоў да яго прасіць належныя яму грошы, і пастанавіў не расчульвацца. Упусціў дзядзьку ў дом, пасадзіў пры стале, папрасіў дзяўчыну прынесці госцю нечага на зуб, але Настка адказала цвёрдым голасам. «Не, я яму нічога не падам. За маю крыўду няхай ідзе адсюлека». І таксама пачала хліпаць носам. «Халера, вы все падурнелі! Малака ад шалёнай каровы напіліся, ці якога блёкату разам наеліся». Я сам прынёс дзядзьку скібу хлебу і талерку фасолевага супу. «Малаці, родзіч, а потом гавары». Дзядзька еў і плакаў, бязладна расказваючы пра апошняе здарэнне. Я жа неяк умудрыўся ўсё зразумець. Ён сказаў Жардоню: «Падсілкавацца я табе даў, але начаваць ты тут не можаш. Бо заўтра яшчэ скажаш, што і кватэра твая. У цябе ёсць дазвол на рэстаран, то прадай яго. Або вазьмі кампаньёна, не прападзеш. Вазьмі тут на начлег і на ежу на некалькі дзён. Больш не хачу цябе тут бачыць. Ідзі сабе адселе». Я спрацягнуў Жардоню грошы. Дзядзька ўзяў іх, але сказаў з папрокам: «Дык ты гэтак мяне прымаеш. Ладна, надта хораша, Яся. Не сорам табе». У хлопца на шыі запульсавала кроў у жылах. «Ты горай са мной абышоўся, я табе нічога не вінен. Ідзі ўжо, бо зараз скажу Насцы цябе вывесці. Я сам даткнуцца да цябе брыджуся. Ідзі прэч». І Жардонь пайшоў, угнуўшы плечы. У двары ён прыпыніўся і пагразіў кулаком у бок дома. «Я табе пакажу, смаркач, спазнаеш, па чым фунт ліха, падшыванец. Ты мне яшчэ боты языком будзеш вылізваць». А развярнуўся і пайшоў на Лагойскі тракт, дзе быў начлежны дом.